Адзінае афіцыйнае свята ў лістападзе ў Беларусі, як вядома, у годкі кастрычніцкай рэвалюцыі. Да стагоддзя бальшавіцкага перавароту ў Расіі беларускім Светлагорску рыхтуецца з асаблівую помпаю. 7 лістапада ў горадзе мае адкрыцца чаканы мясцовы даўгабуд, цэлюлозны камбінат. Ну і галоўнае, чакаюць у гэты дзень у Светлагорску і Лукашэнку. Падрабязней Валерый Руселік. Гэта, вядома ж, не сонечныя эміраты, а наш родны Светлагорск. Хай сабе шэра, мокра і халадно, затое жыццё віруе напоўніцу. Прынамсі, на тэрыторыі мясцовага камбінату сульфатна-беленай цэлюлозы ды в аколіцах прадпрыемства. Будаўнічыя брыгады прыехалі сюды з розных гарадоў. Людзі працуюць літаральна не пакладаючы рук. Мы из Гомеля выезжаем в 7 часов и в 9 приступаем до работы и до 6. А коли дома уже? Дома в 9 часу. А вы откуль? З Речицы? А чому вас сюди прислали так резко? Хто приїжджає? Бацька. Чуткі пра тое, што акліматызоўвацца пасля сонечнага Абу-Дабі Лукашенка заедзе і ў Светлагорск, пацвярджаюць і працаўнікі прадпрыемства. Приезжает батька. А коли? 7-го, наверное. Так это для города или для людей? И для людей, для города, и для средств Лукашенко. Да дрэваапрацоўкі кіраўнік Беларусі няроўна дыхае даўно. То ўкладае ў яе мадэрнізацыю мільёны долараў, то забараняе працаўнікам галіны звальняцца. Уласна, пра патрэбу вытворчасці цэлюлозы ў Светлагорску цвердзіць прынамсі апошнія 15 гадоў. У студзені сёлета паставіў задачу рубам увесці ў эксплуатацыю завод сульфатна-беленай цэлюлозы да 7 лістапада, як той казаў, імем рэвалюцыі. Только в исключительных случаях с разрешения президента можно было бы, если это мотивировано и обоснованно, вывозить лесные ресурсы. У нас достаточно, кстати, мощности, чтобы самим производить из этого сырья готовую продукцию и с высокой добавленной стоимостью. Паводле плана ўладаў, супольнае беларуска-кітайскае прадпрыемства зможа перапрацоўваць штогод па 2,5 мільёны кубаметраў драўніны і выпускаць ажно 400 тысячаў тонаў сульфатна-беленай цэлюлозы. Чаму ж тады гэткая залатая курка столькі гадоў была даўгабудам? Завод беленой целлюлозы должен был еще запуститься в 2015 году. На 2 года перенос сроков строительства говорит о том, что завод не только без утвержденного проекта строился, но и проблемы были технического плана. Мясцовыя актывісты, дарэчы, білі трывогу з самага пачатку будаўніцтва прадпрыемства, дэфіксавалі шматлікія парушэнні тэхналогій падчас наладжвання небяспечнай вытворчасці. Цяперашні паспешлівы аўрал да прыезду Лукашэнкі таксама ўплывае на якасць будаўнічых працаў. Я разговаривал с рабочими. Они сказали, если бы нам дали хотя бы 3 месяца, мы бы более качественно делали работу. Если взять те улицы, по которым проложен асфальт, там нет ни одной ливневки. И это что говорит? Что зимой, когда будет таять вода, ей некуда уходить, а утром будет гололед. Что с ним делать? І апошнія рыхтуюцца да прыезду Лукашэнкі ў Светлагорску не толькі будаўнікі ды калектыў заводу цэлюлозы. З панядзелка мясцовыя праваахоўнікі пачалі настойліва запрашаць на прафілактычныя размовы тамтэйшых актывістаў, каб хоць яшчэ якой рэвалюцыі 7 лістапада зноку не здарылася. Валерый Руселік, Белсат.